Пошук герояў-ахвяр Вялікай Адчыннай вайны з'яўляецца адной з галоўных тэм майго сённяшняга суразмоўцы, пісьменніка, журналіста, гісторыка Анатолія Бензірука. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вітаю вас, і мне было цікава з вами сустрэцца, калі прызнаюся шчыра, што я запрашаў спачатку Ростислава Матвеевича, вашага бацьку, і, канешне, ён не змог, ужо здароўя у яго, але вось вы сёння будзеце, як кажуць, за дваіх, і мне вельмі цікава, як і многім, як вы сказалі, што цікава, што в адной сям'і бацька і сын, пісьменнікі, і не проста пісьменнікі, а сябры Саюза пісьменнікаў. Адкуль у вас пайшла такая любоў да літаратуры і вось, ну, скажам, захапленне тым, чым займаецца бацька? Ну, бясспрэчна, з сям'і. Все мы, так скажем, родам з дзяцінства. І маё дзяцінства якраз шчаслівым было тым, што я нарадзіўся ў сям'і, дзе ўжо быў пісьменнік, дзе мама была выкладчыкам беларускай мовы і літаратуры. Яна дагэтуль застаецца любоў да роднага мовы, да роднага слова в нашай сям'і. Гэта як святая святых. Дарэчы, і моя маленькая такая прыемнасць, тое, што моя дачка ў гэтым годзе паступіла на Брэст, адпаведна в універсітэт імя Александра Сергеевича Пушкіна, і менавіта на беларускую філалогію. Вы калі адчулі, што вам, як і бацьку, трэба пісаць? Ну, а ці ўвогуле можна пісьменства называць прафесіяй? Ну, магчыма, гэта все ж таки Божае наканаванне. Таму што, разумееце, можна стаць гісторыкам, як я па першай адукацыі, можна стаць журналістам, як па другой адукацыі. Ну, але ж калі няма таленту, то нічога не разав'ецца. Ты будзеш стаяць ці сядзець над гэтай паперай, будзеш яе крэмзаць, будзеш яе псаваць, але ж выніка не будзе. Поэтому я так думаю, што ёсць такая прыказка, што ці прыкмета нават, што на дзецях адпачывае прырода. Ну, дзякуй Богу, што на мне гэтая прырода вырашыла трошкі не адпачываць. Ну, нельга сказаць, што гэта такая прафесія, пісьменнік, што вот прыйшоў, адпрацаваў, далі яму нейкі дыплом, што ён, вот, так сказаць, прафесійны пісьменнік, хаця Саюз пісьменнікаў дае ўжо нейкае права лічыцца пісьменнікам. А все-таки шлях пачынаўся ён якраз не з журналістыкі, а пачынаўся з гісторыі, пачынаўся з вучобы, і менавіта гісторыя вас зацікавіла з дзяцінства, так? Не называйце мяне, калі ласка, пісьменнікам. Пісьменнік занадта высокае слово. Я проста член Саюза пісьменнікаў. І калі гэта гаварыў Шварц, то, прабачце, мы з вами трошкі ніжэйшыя за Шварца ў гэтым ранжыры пісьменніцкім. І калі ён, так сказаць, свой талент не афішыраваў, то давайте мы не будем так занадта яго казаць. Правда, я прафесійны гісторык, это правда. У меня в дыпломе так написано, гісторык. Як у другім дыпломе написано, так само одно слово, журналіст друкаваных СМІ, правда, там яшчэ добавлено. І, безумоўна, вось гэтая гістарычная адукацыя, да якой я цягнуўся, і журналісцкая адукацыя, пра якую я марыў яшчэ з дзяцінства, ну, з юнацтва то дакладна. Яны все сышліся на тое, каб стварыла падмурак для пісьменства. Але журналістыка – гэта прафесія. Конечно. Гэта ўжо прафесія, і я таксама магу сказаць, што я журналіст, хаця я па першай адукацыі увогуле педагог, а ўсё-такі якім чынам праз некалькі гадоў, праз пэўны час вы ўсё-такі рашылі пайсці ў газету, вы хацелі стаць журналістам? У 1986 годзе, заканчваючы сярэднюю школу в вёсцы Азяты, я стаяў перад выбарам. Мне хацелася быць гісторыкам, і мне хацелася быць журналістам. Но быць адначасова і тым, ну, ніяк не атрымлівалася. Поэтому сярод гэтых двух вельмі смачных прафесій, якіх я бачыв, мне першая лягла на душу гісторыя. І калі я ўжо атрымаў гістарычную, такую акадэмічную, фундаментальную адукацыю, і
прыйшоў час, і ў 2009 годзе, калі я вайшоў у газету, нашу раённую газету «Сельская правда», стало пытанне про тое, што і другая моя мара, юнацкая, павінна быць ажыццёўлена. Поэтому я тут закончыў інстытут журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Мне 55 гадоў. А в ліпені, я жартую, а в ліпені спаўняецца, вы не поверьце, 50 гадоў творчай дзейнасці. І ведаеце, дзе была апублікована першая, адпаведна, 50 гадоў назад, у ліпені 1974 года, першая моя публікацыя, нават верш. Ну, я не ведаю. Я больш такіх геніяльных вершаў у сваім жыцці ніколі не пісаў. Я іх напісаў у 5 гадоў. У часопісе «Вясёлка». Давайте звернемся да тых твораў, якія вы напісалі ўжо як пісьменнік. І мне, канешне, вось захацелася адразу разгарнуць вот гэтую кніжку «Галавасек» і пачытаць вот той пачатак, які вы тут напісалі. Адгучала чароўная флейта, падзьмуў цёплы вецер, адшугала майская навальніца, надышло свята ўраджаю, прайшоў спорыць дождж на сёмуху, закружыў веснавы карагод, адбылося нарэшце асвячэнне храма. Прыгожыя назвы паэтычныя, толькі справы брыдкія. Таму што гэта ўсё пералічаны назвы карных аперацый. Моцных, вялікіх, разгорнутых і вельмі крывава-попельных аперацый, якія адбываліся на нашай беларускай зямлі, пачынаючы ўжо з лета 41 года і заканчваючы да лета 44 года. Беларусаў нішчылі на працягу ўсіх акупацыйных дзён, нават не месяцаў, нават не гадоў. Кожны дзень прыносіў свае ахвяры. Асаблівым пікам сталі 42-43 гады. То есть вось тая вялізная карта спаленых вёсак, хутароў, маёнткаў, урочышчаў, фальваркаў, якая проста пранізана сённяшняя карта Беларусі, яна в асноўным была, прыпадала якраз на 42-43 гады. Гэта быў пік, калі знішчаліся ўжо не сотні, ўжо не тысячы, ўжо мільёны людзей. Ну вось, калі гаварыць пра вот гэтыя жудасныя моманты, звязаныя з гісторыяй нашай зямлі, то на пачатку яшчэ да гэтай кніжкі я ведаю, што вы былі ініцыятарам помніка у адной з вёсак таксама на вашай зямлі, у вашым раёне. Мабыць, вы маеце на ўвазе вёску Хадасы, дзе былі расстреляны, масава расстреляна была еврейская гета? Можа быць, так. Так, яно, дарэчы, в Галавасеку згадваецца гэты эпізод. Справа ў тым, што яны брукавалі дарогу ад вёскі Хадасы да Кобрына. І калі яны сваю справу скончылі, то яны былі і знішчаны все. Там на самой справе застався пастушок Барташук, які такому хлопчику было гадоў 12 тады, ён з гэтай болю, ледзячы, скажем, прыкладна са 100-150 метраў за тым, што адбывалася, ён гэты боль насіў вельмі доўгі час, і нават пасля вайны ён не раз вяртаўся да кіруючых органаў для таго, каб увекавечылі гэтую рэч. І толькі ў 90-е гады да яго прыслухаліся, калі яму ўжо было больш за 70 гадоў. І быў выкліканы спецыяльны 52-й пошукавы батальён, які займаецца ахвярамі розных войнаў, і ў першую чаргу Вялікай Адчайнай вайны. І літаральна пры мне яны папрасілі гэтага дзядулю, каб ён паказаў тое месца, дзе магчыма гэтае пахаванне. І прапаршчык сказаў свайму салдату, каб ён взяў рыдлёўку і на том месцы, дзе паказаў той дзядуля, зрабіў надкоп. Той капануў. І нічога. І все так мовчкі павярнуліся зноў да гэтага дзядулі, этого Владимира Барташука, пыталіся: вы дакладна памятаеце гэта? То есть на яго глядзелі як быццам на вар'ята, які гэта быццам прыдумаў. І ён таксама трошки разгубіўся, говорит: не, ну капніце вось сюды. Літаральна, 2, можа 3 метры в бок. І ведаеце, якое адчуванне, калі чалавек, той самы салдат, выбівае рыдлёўку ў зямлю, і літаральна вот над такім, нават 30 сантыметраў нема паверхні, адразу пайшлі косці. І на гэтым месцы быў пастаўлены адпаведны помнік, ён быў адкрыты в 2004
1994 годзе ў кастрычніку месяцы. Ось вы працавалі ў райвыканкаме і, канешне, займаліся пошукамі, займаліся звесткамі гэтымі. Скажыце, калі ласка, вот так прыблізна можна сказаць, колькі мірнага насельніцтва у вашым раёне было закатавана, загінула? Гэтая кніга пісалась 8 гадоў. Я ніколі не пісаў так доўга сваіх кніг. Вот эта книга писалась 4 месяца, гэта 3 месяца, гэта 1 месяц, гэта 5 месяцев, все 6. Гэта ввогуле 2 тыдні. Гэта пісалася месяц. І вось толькі гэта пісалася 8 гадоў. Ведаеце, якая розніца паміж гэтай кнігай і всімі астатнімі? Таму што да таго часу, пакуль я не высветліў дакладную лічбу і дакладнае імя па бацьку і прозвішча, і час нараджэння, і удакладніў, што менавіта на галавасек 11 верасня 1942 года гэты чалавек знаходзіўся в Драмлёве, і што ён менавіта згарэў, ці быў расстраляны ў Драмлёве в гэты дзень, в гэтым месцы. Толькі пасля гэтага я паставіў кропку і адправіў кнігу ў выдавецтва. Вы пытаецеся тое, на што на сённяшні дзень дакладна не адкажа ніхто. Таму што літаральна некалькі месяцаў назад прыязджаў чалавек, які в нашай кніге «Жабінкаўская памяць» пазначаны не толькі ён, але яго маці, яго сястра пазначаны як закатаваныя забітыя, так званыя ўсходнікі. І ён прыязджае праз амаль 80 гадоў и кажут, а я живы. И все мы живые застались. Поэтому я докладно ведаю, что 183 человеки, и яны названные тут, загинули у вёсцы Драмлёва на галавасек 11 верасня 1942 года. Колькі загинуло у нашем районе, у вашем районе, во всей краине, не ведае ніхто. Мы все апеллируем для приблизными лічбами. Не абсолютными лічбамі. Во мне сплеліся двое. Гісторык і пісьменнік. І калі я гэта пісаў, чаму так доўга пісалось? Мне галоўнае, каб моя літаратуршчына не перабіла факты гістарычныя. Прыгожым словам можна, канешне, все, што хочаце абяліць, все, што хочаце абмаляваць. Но гэта заб'е гістарычную правду. Гэта не тыя кнігі, якія можна прыдумляць. Гэта все яшчэ жывое. Людзі прыязджаюць, а потомкі, нашчадкі драмлёўцаў, якія выжылі яшчэ, яны рассяліліся, пачынаючы ад Аргенціны да далёкага ўсходу. Не магу абмінуць журналістыку, таму што я працаваў у раённай газеце, я ведаю, што гэта такое. Раней было прасцей працаваць у газеце. Я ж уже 15 гадоў у газеце. Раней ты ведаеш, што ты пішаш толькі ў газету. А цяпер ты пішаш і в Інстаграм, і в Тэлеграм, і на сайт, і гэта. То есть выпускаеш на часоў 5 газет. То есть одну и ту самую тему ты повинен показать и там, и там, и там, и там. А штат стал вельми маленьким. То есть у нас 4 боевые одинки. Першае пытанне нашай апытанкі. Скажыце, калі ласка, ці хочацца вам заняцца, можа быць, больш літаратурнай працай, больш такой пошукавай працай, больш вольнай працай? Профессию я выбрал не тую, якая мне перашкаджае жыць. Яна мне жыць дапамагае. А вот вы любіце сваю Жабінку, вы не хочаце нікуды паехаць? Ведаеце, Наум Яковлевич, я ж не першы гісторык на белым свеце. Першым лічыць Плутарха, ці яшчэ раней Герадота. Так вось Плутарх у свой час, яму таксама з такім пытаннем чапляліся тагачасныя старажытныя грэчаскія, старажытна-рымскія журналісты. Вось чаму ты, Плутарх, не едешь в Рим, не едешь в Афины, а живешь у своем нейкім там маленькім сваім гарадку. І на гэта Плутарх адказаў вельмі проста. Так, я знаю, што я жыву в маленькім гарадку. Але калі я з яго з'еду, ён стане яшчэ меншы. Я не хочу, каб Жабінка стала меншай. І яшчэ я хацеў бы, так сказаць, запытацца у вас пра тое, калі уявіць сабе, што не я вядучы гэтай праграмы, а вы вядучы гэтай праграмы як журналіст. Якое пытанне вы сабе б задалі, якое я вот сёння не задаў? Як калісьці казаў мой любімы паэт, адзін з маіх любімых паэтаў Владимир Высоцкі, я себе уже все доказал. Я не знаю, што яшчэ мне чакаць. Я бы попросіў бы у Бога здоровья хотя бы для мамы маей, для сябе, для всех моих родных. Вось гэта, калі ёсць здароўе, то і пішацца, і пашыцца, і все, што хочаце, робіцца. А калі няма гэтага,
Ну, прабачце, атрымаецца, што ты на гэтым свеце ўжо свой час выкарыстаў. А мне хочацца яшчэ, каб после 55 былі яшчэ юбілеі. Ну что ж, я долучаюся до вашего жадання. Я жадаю вам яшчэ шмат юбілеяў. Я жадаю здоров'я вашей маме. І я, безумоўна, хочу, каб вы перадалі прывітанне Ростиславу Матвеевичу. І нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшнім моим гостем быў пісьменнік, журналіст, гісторык Анатоль Бензярук. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.